Спадарня Марина, вельми приємно. Хочу сказати, що крім тих, кого затримують зараз, в Білорусі є іще велика кількість людей, які уже третій місяць, вони були превентивно посаджені, я можу це так назвати, тому що їм були виписані, так би мовити, виписані 15 діб за участь у акціях, які були ще взимку, проти глибокої інтеграції із Росією, але їх було затримано і вони опинилися за ґратами лише в травні і на початку червня. І досі їм продовжувати ці адміністративні арешти, їх просто уже не випускають. Два лідера, які час від часу згадують, які постійно згадуються, і в нас на акціях ми постійно згадуються, це голова партії «Народна громада» Микола Статкевич, це Павло Северинець. Ми спілкувалися так само скайпом місяць тому із дружиною Павла Северинця, з Ольгою, яка розповідала, в яких умовах він утримується. Сьогодні на нашій конференції так само скайпом дружина Миколи Статкевича, спадарня Марина Адамович. І я вельми хочу, щоб ви розказали, як зараз почуває себе спадар Микола і як він сприймає все те, що відбувається в Білорусі. Добрый день, шановні сябры, великий дякую за можливість виступити перед вами. Я одразу кришечку поправлю вас все ж таки. На великий жаль, люди, про яких ви згадували, і велика кількість інших людей на сьогоднішній день знаходяться за кратами по обвинувачуванню у кримінальних злочинствах. То бок адміністраційні пересліди закономірно завершилися для кожного з їх пред'явленням кримінального обвинувачування альбо у діянні грубо порушаючих громадський порядок, альбо у організації і уділі у підрихтовці масових безпорядків. У нас зараз, у нашій країні, ви за її уважливо сочите, відбувається, справді, змагання нового з аджилим, але упарто, яке супротивляється старим, уже одійшовшим, коротше кажучи, незаконне утримання державної влади, захоп незаконне утримання, і у гэтых воронках усе сродки, як кажуть, добрые. Тому самые абсурдные обвинувачення, абсолютно невероятные, пред'являються нашим близьким. Наприклад, Миколаю Статкевичу і Сергію Тихановському супроти їх була узбуджена кримінальна справа по обвинувачуванню у підрихтовці масових безпорядків, і, як заявив слідчий комітет, гэтая ж справа була узбуджена супроти у той же час затриманих вагнерівців, тобто російських найомників. Тобто у нечих запалених головах возникла вот такая вот связка, что, оказывается, там Статкевич, Тихановский давали, мабуть, вагнерівців. На сьогоднішній день у Білорусі, як мінімум, я підкреслюю, 58 чоловік признані політичними зневоленими. Это люди, яким пред'явлені кримінальні обвинувачування в самих різних артикулах. Коли це тичиться команди Віктора Бабарики, то там у основному економічні артикули, але їх переслід абсолютно відовочно зв'язаний з політичною діяльністю. Коли це політики, так би мовити, старі політики, люди, які присвятили більшу частку свого життя змаганню за незалежність Білорусі, за те, якби та країна була свободною, якби вона врешті-решт просто існувала, була, то это обвинувачування в організації або уділі у масових безпорядках, або організації і уділі у діянні грубо порушаючих громадський порядок. Усі, без виключення, зараз знаходяться за кратами. Більшість, до речі, мушу вам сказати, що як мінімум правоохоронцям сьогодні відомо про як мінімум 82 чоловіка, яких обвинувачують в уділі у масових безпорядках. У велізарній кількості це люди, збиті жорстко, просто безчеловечно збиті АМАПом і іншими супротивниками, з дозволу сказати, правоохоронних органів в перші дні після виборів.
Многія з іх патрапілі ў вайсковы шпіталь, і это стало нейкім таким вот, ведаеце, вельмі небяспечным месцам, тому што зараз гэтых людзей, якіх скалечылі, зараз іх знаходзяць, іх затрымліваюць, ім прад'яўляюць падазрэнні пакуль што у учыненні крымінальнага злачынства, вот, типа удзеле ў масавых беспарадках. Потым нехта з іх так і застаецца ў статусе падазраванага, але на сёння самае малое 46 чалавек вот таким вот чынам абвінавачаных знаходзяцца за кратамі. Вот, не про ўсіх мы сёння ведаем, тому что я ж кажу, что вот это затрыманні, вот это вар'яцкія піратрусы, знікненні людзей працягваюцца літаральна кожны дзень. Літаральна сёння праваабарончая супольнасць прызнала палітвязнямі вот 3 апошніх затрыманых, арыштаваных. Это Марія Калеснікова, прынамсі, юрыст штаба Бабарыкі Знак і юрыст самой Калеснікавай, Вот, ну вот такая вот ситуация. 3 месяца, да не, уже не 3, уже нашмат болей. Яны утрымліваюцца ў розных изоляторах. Пераважна это знакамітая в Беларуси Володарка, это следующий изолятор номер 1 на Володарска. Вот Николай Статкевич, Сергей Тихановский, Игорь Лосик, Дмитрий Фурманов, Владимир Неронский были переведены у Жодина пасля акцый у іх падтрымку. Пасля акцый, калі вялікія шматтысячныя мітынгі прайшлі пад сценамі Валадаркі, і прынамсі я дакладна ведаю, што Мікалай пачулі вот гэтыя вот словы, якія выгукваюць шматтысячны мітынг у іх падтрымку. На сённяшні дзень уже, мабыць, месцаў не хапае на Валадарцы альбо ў СІЗА КДБ, дзе знаходзіцца пераважна каманда Віктора Бабарыкі. І многіх затрыманых і абвінавачаных у удзеле ў масавых беспарадках утрымліваюць непасрэдна па месцы. Вот такая вот ситуация. Што тычыцца Мікалая Статкевіча, то ён сапраўды быў затрыманы 31 траўня па дарозе на мітынг. Ён быў практычна гвалтоўна выцягнуты з нашай машыны людзьмі, якія само сабой не прадстаўляліся, это былі першыя, так бы мовіць, ластавачкі, не мелі ніякіх прыкмет прыналежнасці да праваахоўных органаў. Месяц он правёў у цэнтры изоляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна, і пасля гэтага быў пераведзены на Валадарку. Зараз ён знаходзіцца ў Жодзіна. Мікалай вельмі доўга, як асабліва доўга, датычыцца Паўла Северынца, 75 дзён быў у поўным інфармацыйным вакууме. І безумоўна, усе яго думкі зараз скіраваныя сюды, да нас, да Беларусі, якая змагаецца, да Беларусі, за якую ён змагаецца больш за 30 гадоў свайго жыцця, амаль 30 гадоў свайго жыцця. Ось ён вельмі перажывае за тое, што зараз адбываецца. Ён абсалютна перакананы ў тым, што кропка незвароту пройдзеная, і што зараз вот перамены, дэмакратычныя перамены ў Беларусі, это пытанне вельмі недоўгага часу. Ён пастаянна ў кожным лісце, які не ўдаецца атрымаць, а іх, на жаль, не шмат, піша слова падтрымкі для тых, хто зараз выходзіць на вуліцах, хто змагаецца, хто, па сутнасці, робіць перамены незваротнымі. Ён шчыра дзякуе кожнаму з беларусаў, якія нарэшце ўсведамілі сябе нацыяй, адным народам, і якія сапраўды абсалютна непазбежна прывядуць беларускай перамены. На вялікі жаль, зараз, вот вы ведаеце, што незалежнай прэсе адмоўлена у друку і распаўсюдзе ў Беларусі. Але нават гэтыя тэлевізарчыкі, якія зараз у изоляторах можна, скажем так, мець у камерах, з той гнуснай, вельмі ганебнай расійскай прапагандай, якая замяніла не менш гнусную прапаганду беларускую, могуць даць шмат інфармацыі для чалавека, які ўмее яе счытваць. Так што вот, я думаю, што не толькі Мікалай, але любы з зняволеных, палітычна вольных да гэтых словаў далучыцца. Это шчырая удзячнасць і шчырыя словы падтрымкі да той Беларусі, якая зараз змагаецца. Не спыняйцеся, кажа Мікалай, і перамены гэта пытанне вельмі недоўга часу. Дякуємо дуже, сили вам витримати все і сили вам перемогти.